Привітання! В ефірі програма «Пік свободи». Я Юрій Дракохруст. Тема сьогоднішньої програми – як відгукнеться у Білорусі і світі гибель президента Ірана. Сьогодні наша гостя – віце-президентка Міжнародного аналітичного центру «Глобсек» у Братиславі Олена Кудько. Олена, добрий день. Привітання. Олена, у Ірані у виніку крушення вертольота загинув президент Ібрагім Раїсі і шерех інших високопоставлених особов. Олександр Лукашенко і Владимир Путін заявили, що пішов з життя великий сябра, ну, відповідно, Білорусі і Росії. Яке значення буде мати гибель іранського президента, ну, принамсі, для відносинів Тегерану з офіційним Мінськом і з Кремлем? Сябровство Білорусі і Росії з Іраном все ж таки не будувалося на особних почуттях поміж Ібрагімом Раїсі і Олександром Лукашенко чи Володимиром Путіним. Чи на ніяких виключних, особливих, персональних почуттях у Раїсі до Білорусі і Росії. Так, президент Ірана відіграв важливу роль, особливо у наладжуванні військового і економічного співробітництва. Але, в принципі, іранський президент не відігрує рішаючої ролі Україні. Як, до речі, і міністр заміжних справ, який так само загинув. До того ж, Раїсі був представником політичних сил, які зараз оказують найбільший вплив на іранську політику увогуле. Тому після зміни президента чекається переємність у стратегічному курсі країни і заміжній політиці. Президент буде новий, а заміжна політика буде приблизно така ж, як і була. І добрі відносини з Білоруссю і Росією адлюстровують так само ще і послідовну зовнішню політику Ірана, але і обставини, у яких знаходяться усі три країни – Росія, Білорусь і Іран. У їх є агульні вороги, тобок – це західні країни, це санкції, під якими знаходяться усі три країни. І Іран, Росія і Білорусь на даний момент вони мають ресурси і можливості допомогти один одному, у тим ліку у сфері військового супрацовництва. Це вельми важна у ситуації, коли, у принципі, жадаючих супрацовничати з гэтими країнами, у принципі, не так шмат. Тому, хоча за все, на місце гэтага загинулого сябра Білорусі і Росії прийде новий сябр Білорусі і Росії. Але, в принципі, гибель Росії може створити такий емоційний фон, який підштурхне до ще ближайшого супрацовництва поміж гэтими лідерами. А ось як буде мінятися ситуація у регіоні, особливо у певному сценарі? Виказується версія, що гибель Раїсі – це виник теракту. Я нагадаю, що президент Ірану загинув не в забаві після кризису у відносинах поміж Ізраїлем і Іраном у сувязі з забойством високопоставленого іранського військовця у Дамаску. Логіка така – можна забити в Дамаску, можна забити і в самім Ірані. Ось коли Тегеран буде настоювати на версії забойства Раїсі, які наступства це може мати для регіону? Я поки не бачила офіційних обвинувачувань з боку Тегерана у тим, що Ізраїль стояв за терактом. Так розповсюджуються різні версії у соціальних медіа, у різних дискусіях, але все ж таки на даний момент це не з'являється офіційним посилом Ірана. І, до речі, версія, що одну з найвищіших особ твоєї держави забили зовнішні сили, не завжди поліпшає твоє становище. Уявіть, яким могутним повинен бути Ізраїль для іранських жихаров, що на території Ірана у іранському державному самоліті Ізраїль змог забити президента. І що це каже про здольність Ірана контролювати свою територію і забезпечувати безпеку вищим особам України? І, в принципі, відносини поміж Іраном і Ізраїлем не були вельми прямолінійними, хоча і були ворожими. Усе ж більшої ескалації на даний момент не хотілося ні Ірану, ні Ізраїлі. Навіть ракетні удари, які ми назирали у минулому місяці у відказ на забойство іранського військовця у Дамаску,
былі хутчэй дэкларатыўныя. Абодва бакі ведалі, што іншы бок зможа ад іх абараніцца. Але гэтая канспіралагічная тэорыя і гэтае абвінавачванне, якія заходзяць пакуль што не зусім афіцыйных крыніц, яны, канешне, паспелі распаўсюдзіцца і могуць адыграць сваю ролю. Нават калі афіцыйны Тэгеран кажа, што, напрыклад, аварыя адбылася з-за дрэннага надвор'я ці некіх там тэхнічных параметраў, асабліва апантаныя групоўкі могуць выйсці з-пад кантроля і самастойна спрабаваць адпомсціць. Гэта тычыцца таксама і саюзнікаў, і проксі Ірана па-за яго межамі. То бок у абодвух гэтых выпадках можа адбывацца дальнейшая эскалацыя. Напрыклад, будзе больш дапамогі, якая аказваецца Іранам ці іранскімі сіламі, Хамасу і Хізбале. Могуць быць больш інтэнсіўныя атакі на Ізраіль рознага ўзроўню і таксама з розных накірункаў. Можа быць таксама яшчэ больш дапамогі гусітам і яшчэ больш інтэнсіўныя атакі ў Чырвоным моры, якія не падабаюцца, канешне, ні Ізраілю, ні краінам, якія знаходзяцца ў рэгіёне, але таксама і США, еўрапейцам і іншым. Іншымі словамі, вось рэакцыя Ірана, Тэгерана, на гібель Раісі не такая, як, скажам, рэакцыя афіцыйнай, нават афіцыйнай ці паўафіцыйнай Расіі на тэракт у Крокусе. На Крокус фактычна была амаль адразу рэакцыя на даволі высокім узроўні. Это Украіна. Да ўсякіх доказаў. А ў Тэгеране не так? Ну, пакуль што вельмі стрыманая рэакцыя афіцыйная Тэгерана, нават абвясціць, што сапраўды прэзідэнт і міністр і іншыя людзі загінулі, нават гэта заняло пэўны час і яшчэ пэўны час занялі пошукі верталёта, які разбіўся. І нават зараз іранскія ўлады, яны больш засяроджаны на правядзенні мер па падтрымцы стабільнасці, па падрыхтоўцы да пахаронаў, да новых выбараў, а не на абвінавачваннях некіх знешніх сілаў. А зараз ізноў да Беларусі, прынамсі да Лукашэнкі. Ну, мы ведаем, што яму вельмі ўласцівае канспіралагічнае мысленне. Ён паўсюль бачыць змовы, паўсюль бачыць спробы дэстабілізацыі і гэтак далей. А нават не ўдаючыся, можа, ў дэталі, ці прыдумляючы для сябе свае, вот у него не можа выбудавацца такі ланцужок. Пазаўчора Фіцо, Роберт Фіцо, прэм'ер-міністр краіны, дзе вы жывёце, учора Раісі, а заўтра мой і я, у ворагаў доўгія рукі. Он не можа так думаць, і калі можа, то што ён можа зрабіць? Ну, па-моему, Лукашэнка ўжо даўно так думае. Ён ужо вельмі даўно клапоціцца пра сваю бяспеку, вельмі старанна абараняецца ад ворагаў і бачыць гэтых ворагаў паўсюль. І вось, дарэчы, у параўнанні з тым, як ахоўваюць Лукашэнку, і ўзровень і інтэнсіўнасць аховы таго ж прэм'ера Роберта Фіца былі не сказаць, каб вельмі ўражвалі. Я не магу сабе ўявіць, каб Лукашэнка нават па Мінску перамяшчаўся з той аховай, што была ў Роберта Фіца. І, канешна, вельмі хвалюе, калі людзі, якіх ты лічыш сябрамі ці з якімі ты сябе параўноваешся, становяцца ахвярамі атак ці нават пагібаюць. Дарэчы, наўрад ці гэта быў першы штуршок у думках Лукашэнка ў гэтым накірунку. Мне падаецца, што лёс Прыгожына і яго самалёта не мог не паднапружыць і Лукашэнка, і яго асяроддзе. Але ў дадзеным выпадку яго развагі могуць ісці яшчэ і ў іншых накірунках. Напрыклад, варта проста задумацца, што ўсе мы смяротныя. І можна баяцца нейкіх сур'ёзных знешніх ворагаў і хавацца да шмат узроўневай аховай, а загінуць ты можаш ад нейкага дзіўнага ці нечаканага выпадку. Роберт Фіцы, напрыклад, вось думаў, што ён ідзе паціскаць рукі сваіх прыхільнікаў. І гэты адзін з гэтых прыхільнікаў, які аказаўся не прыхільнікаў, раптам пачаў у яго страляць. Ці адважыцца зараз Лукашэнка набліжацца ўвогуле да людзей? І праз колькі металашукальнікаў трэба будзе зараз прайсці людзям, каб далучыцца да любой акцыі з удзелам Лукашэнка? І, канешне, яшчэ адна думка, якая не можа не з'явіцца ў лукашэнкаўскім асяроддзі, гэта тое, як можа эканоміка і тэхнічныя сродкі краіны выжываць пад санкцыямі.
Як і ў Іране, беларуская авіяцыя зараз пад санкцыямі. Можна, канешне, набываць дэталі на шэрым рынку, можна рамантаваць самалёты і верталёты мясцовымі сіламі, але выпадак з верталётам Райсі падштурхне да думак і да такіх сумненняў, ці дастаткова ўсё гэта для бяспечных пералётаў на заходняй тэхніцы. Алена, я глядзеў дадзеныя таваразварота, афіцыйнага таваразварота Беларусі і Ірана з 14 па 21 год, якія ёсць на сайце Белстата, яны, ну, скажам так, не ўражваюць. Вот за гэта даволі вялікі тэрмін, 1640 мільёнаў даляраў. Ну, это не шмат. Это не шмат, я не кажу, уже там параўнанні з Расіяй, але это не шмат, скажам, з той же Турэччыны, з якой значна больш гандаль. Дарэчы, з некаторымі арабскімі краінамі, у якіх, дарэчы, не самыя тёплыя адносіны з Іранам. І прычым, калі, умоўна кажучы, ну там 10 гадоў таму, гандаль з Іранам быў адносна інтэнсіўны, але там вот бачна на графіку вельмі выразна падзенне гандлю. Наколькі для Лукашэнкі важны Іран у, скажам, гандлёвым сэнсе, ці гэта больш, так бы мовіць, ідэалагічны партнер. Іран ўжо надта падабаецца вось сваім такім антызаходнім меседжам. А па грашах это не параўнальна ні з Расіяй, ні нават з Кітаем. Тут і першае, і другое, і яшчэ і трэці фактар, што праз Беларусь і Іран можна дапамагаць Расіі абыходзіць пэўныя санкцыі, якія накладваюць ліміты на вайсковую вытворчасць у Расіі. Але важна яшчэ адзначыць, што, наколькі я разумею, прынамсі я не бачыла дадзеных за менавіта 2024, 2023, 2022 год. Гэта менавіта тыя годы, калі супрацоўніцтва пачалося ўзмацняцца яшчэ больш менавіта з-за атакі Расіі на Ўкраіну. І з'явіліся дадатковыя стымулы ва ўсіх бакоў гандляваць і спрабаваць рабіць нейкія сумесныя праекты. Проста пасля атакі Расіі на Ўкраіну і Расіі і Беларусі ўжо стала неважна, якія там санкцыі накладзены на Іран, таму што і самі гэтыя рэжымы апынуліся пад санкцыямі. І, дарэчы, я не думаю, што публічна нам пакажуць дадзеныя, які насамрэч зараз узровень гандлю і некімі прамысловымі таварамі ці сервісамі і нават вайсковымі таварамі паміж Беларусю і Іранам ці Расію і Іранам, проста таму, што зараз санкцыйны рэжым і ніхто асабліва не хоча афішаваць гэтыя праекты. І яшчэ я так разумею, што ў мінулыя пару гадоў было шмат працы пра менавіта будаванню і развіццю новых праектаў, якія яшчэ не былі выкананыя, але якія плануюцца на наступныя гады. І, канешна ж, гэтыя праекты яшчэ не прынеслі свайго плёну, але і Мінск, і Масква, я думаю, будуць зараз спадзявацца, што гэтыя праекты застануцца ў сіле. Ален, а зараз пра магчымы ўплыў на палітыку Ірана. Вы ўжо пра гэта пачалі казаць. Вот я вас папрашу крыху ўдакладніць. Ну, варта прыгадаць, што некалькі гадоў таму краіну страсалі вялікія пратэсты. Пратэсты бязлітасна здушаныя з смяротнымі пакараннямі. Дарэчы, спадар Раісі да смяротных пакаранняў меў дачыненне сам у некалькі десятков гадоў таму, некаторыя его нават называлі мясніком. Вось. Але я вот пра гэтыя пратэсты. Пратэстны патэнцыял ў Іране, ну, магчыма, не знік. Ускосным паказнікам гэтага з'яўляецца тое, што частка іранскай дыаспары, іранскай эміграцыі, ну, ледзь не святкуе его гібель. А вот его гібель нейкім чынам можа спарадзіць новую хвалю пратэстаў. Тут як бы з таго боку пратэставаць няма з чаго, а з другога боку, ну так бывае. Вот это в любым выпадку некі крызіс. І ці можа вот это як бы тарфянік іранскі ізноў загарэцца? Што кажуць эксперты, што лічыце вы?
Я адразу зраблю агаворку, я не эксперт па ўнутранай сітуацыі ў Іране, то бок я, можа, нешта прапускаю ці нечага не бачу, але з таго, што я бачу, мала хто чакае новую хвалю пратэстаў, якія б матываваліся ці былі выкліканы менавіта смерцю Раісі. Сапраўды, як вы сказалі, яго шмат хто ненавідзеў, ён быў вельмі жорсткі, ён быў адным з тых, хто прасоўваў больш жорсткую рэакцыю на пратэсты, хто ўводзіў новыя законы і правілы, які жорстка абмяжоўвалі правы людзей у Іране. Таму ёсць значная матывацыя людзей у Іране пратэставаць супраць уладаў. Іншая праблема ў тым, ці ёсць зараз вакно магчымасці для такіх пратэстаў. У іранскіх уладаў усё ж такі ёсць патрэбнасць зараз паказаць, што яны кантралююць сітуацыю і што пераход улады да новага прэзідэнта пройдзе плаўна. То бок, выбары будуць яшчэ больш кантраляваныя, чым заўжды, а ў Іране нават па беларускіх мерках выбары вельмі санітарныя і кандыдатаў дапускаюць толькі тых, якія даказваюць сваю лаяльнасць і якія не прадстаўляюць нейкую бяспеку для кіруючых органаў краіны. І сам працэс, ён вельмі кансерватыўны, вельмі кантраляваны, таму вельмі цяжка будзе чакаць менавіта з-за смерці Раісі і менавіта проста з-за таго, што адбываюцца выбары, вялікую хвалю пратэстаў. Але сапраўды ёсць незадаволенасць насельніцтва рознымі фактарамі, пачынаючы ад эканамічных да сацыяльных, да абмежаванняў правоў жанчын. І як мы ведаем нават па выпадку Беларусі, ва аўтарытарных краінах часта пратэсты ўзнікаюць у даволі нечаканы момант. І яшчэ пра магчымыя наступствы, ўнутраныя магчымыя наступствы. Вы ўжо сказалі пра тое, што Іран – гэта аўтакратыя, гэта аўтарытарны рэжым, але не персаналісткі. Это не рэжым бацькі. Па-першае, там ёсць першая асоба, так званы верхоўны лідар, і гэта зусім не прэзідэнт. Это такі асобы статус, верхоўны лідар, і гэта аятала Алі Хаменеі. Акрамя таго, там ёсць цэлы шэраг інстытутаў важных, якія таксама ўплываюць на прыняцце рашэнняў і іх прымаюць, ну, кшталту корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі. Так што фігуральна кажучы, в гэтым сэнсе Раісі не быў іранскім Лукашэнкам. Там няма такога, як бы, такога месца, а калі ёсць, то это хутчэй Хаменеі, чым Раісі. Але тым не менш, он быў важнай персонай Раісі, он быў адным з магчымых пераемнікаў Хаменеі. І вот як бы эта фігура знікае з дошкі. І што кажуць эксперты, як яго смерць можа паўплываць на расклад сілаў у іранскім эстэблішменце. Сапраўды, як і ў іншых аўтарытарных рэжымах з моцнай цэнтралізаванай уладай і моцнай фігурай лідара, у Іране ўсё ж такі ёсць унутраная канкурэнцыя, і гэтая канкурэнцыя даволі жорсткая. На дадзены момант галоўная канкурэнцыя праходзіць усё ж такі сярод прадстаўнікоў кансерватыўных сілаў. Рэфармісты, якія былі два прэзідэнцкія срокі таму, яны зараз не вельмі папулярны, страцілі свой уплыў у краіне пасля таго, як пагадненне па кантраляванню ядзерных распрацовак было адменена падчас прэзідэнцтва Трампа. І зараз вось гэтыя рэфармісцкія сілы палітычнага уплыву яны не маюць, яны, канешне, маюць падтрымку насельніцтва, але хутчэй за ўсё мы іх не пабачым сярод канкурэнтаў за вышэйшыя пасады ў Іране ў бліжэйшыя часы. Калі мы будзем глядзець на прэзідэнцкія выбары, то хутчэй за ўсё гэта будзе лаяльная асоба, вельмі падобная да прэзідэнта Раісі, якую прызначыць Хаменеі, якая не будзе прадстаўляць нейкую небяспеку. Але, канешне, галоўная барацьба будзе ў наступныя гады за тое, хто будзе пераемнікам самаго аятолы. Яму зараз 85 гадоў, таму дыскусія даволі сур'ёзная пра тое,
як арганізаваць кантраляваны пераход улады ў будучым. І зараз вельмі яскравых кандыдатаў ці вельмі вельмі відавочных кандыдатаў на гэтага пераемніка не бачна, таму можам чакаць, што будзе крыху больш унутранай барацьбы ў Іране, магчыма крыху больш хаоса, менавіта за тое, каб стаць новым аятолай. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з вамі была праграма «Пік свабоды» і віцэ-прэзідэнтка міжнароднага аналітычнага цэнтру «Глобсек» у Браціславе Алена Куцько. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей у Беларусі, у свеце і прынамсі на блізкім сходзе, вы можаце сачыць на YouTube-канале «Свабода прэміум» і ў праграме «Пік свабоды».